Где твой народ? Ударанное запястье болеть уже сёння не так. И походить забинтованной рукой с кранкен-картой, больничным листом у кишэні, работа вельмі незвычайная і лёгкая. Тым больш першы раз у цывільным касцюме. Добра такі папоўдні, вяртаючыся з далёкай праходкі, Руневіч сустрэў на тратуары аднаго з землякоў, незнаёмага. Чалавеку гадоў было на выгляд за 30. Такі сабе русявы, ніштаваты мужчынка, даўно не голены, з рыжаватай брыдой на шчоках. Яшчэ ўсё ў польскай форме, з зялёнай павязкай на левым рукаве. Старая кепка не пасавала да мундзіра і портак, даволі шчодра палатаных, а тым больш да разморксканых, цёртых ды перацёртых абмотак, якімі былі не вельмі спраўна забінтаваны яго худыя лыткі. Здароў, павітаўся Алесь. Што, сваякоў ужо не пазнаеш? Здароў, братко. Хоць здзіўлена, аднак паволі і мякка напеўна адказаў чалавек. Як жа цябе пазнаеш у цывільным, першы раз сустрэўшыся? Каторы раз на другога такого глядзіш, свой, не свой, і ўкляпацца баішся. А ён, братко, так і пасунуўся міма. Ціпы! Свайго ўжо ён у салдацкім не пазнае. Дзярмо, браце, дзярмой пад капелюшом. А ты куды? А ліха яго ведае куды. Хай яны ходзяць па смерці казою. Я ў бавара рабіў. Не вытрываць было, братку. Дык вось прыпёр сюды, у Арб-Айцан. Думаў, што пана, можа, змяняю. Ажно ж змяняў. У каталасцы 10 дзён адкукаваў. Зноў іду да таго самага чорта. Нямца, братко, нямцамі. Ты з Новагрудчыны? Нявож, з-пад Любчы я, а ты? А я з-пад Міра. І дзе сустрэліся, братко? А есці, пэўна, хочацца. А нявож, як сабацы, і не пайшоў бы яшчэ да бавара, пацягаўся б па горадзе, але кішкі ўжо марш аграюць, а тут ні картачак, ні феніка ў кішэні, хоць ты, воўк, траву еш. Што ж, хадзем да мяне. У вузкім пакойчыку на другім паверсе гаспадар падаў госцю крэсла, а сам зняў пінжак, павесіў яго ў шафу і пачаў заклапочана шнарыць у тумбацы. 3 караваці. 3 тут жывяце. Жылі спачатку 2, ды потым гаспадар упёр нам 3. Так, это хлеб, а гэта мармелад. Я табе, браце, дам не пад'есці, а толькі па-іхняму. Эссен. Гроздойчленд, гэта табе не Любча. Кусаеш іхні хлеб ці якую-небудзь блюдвурст, і сэрца тахкае ад страху. Так і здаецца, што лішні нумарок ад картачкі адкусіў. А што будзе заўтра? Ну, еш. Як ты завесся? Змітрук, братко, змітрук, саладуха. А я Алесь. Давай, лупі. Пакуль лупіць, госць адрэзаў ад доўгай булкі не па-тутэйшаму тоўстую лусту, ножом зачэрпаў са слоіка мармеладу, цераз сілу культурна прымазаў хлебныя ноздры чырвоным і, не стрываўшы больш, поўніцай хапнуў і пачаў жаваць. І ў вёсцы, братко, адна трасца. Вады і пугі не шкадуюць. Ты
відаць, дзе на фабрыцы робіш? На гуце. А руку як уверадзіў? Ды дошкай неяк стукнула. 4-й дзень музыкантам хаджу. А я быў у Мельніка, у Нойкірхен. Наводшыбе жыве за вёску, як вядьмар, млын вадзяны, а сам такі падчапісты, трапёны. Малодшы сын ужо, можа, Бог даў, галоўкаю налажыў на фронце, а старэйшы гарбаты, каб ён, братко, веку не ведаў. Узяў ён мяне, як гэта нас яшчэ з лагера выганялі, вядзе з Арбайцана, а сам мац мяне за запясть. О, гутэкнохін! А добрыя косці. Ха-ха. Добра будзеш мяхе валачыць, а? І пацягаў я тых мяхоў, братко. Няхай з яго дух выцягне. Едзеш па вёсцы, мліва людское бярэш, а потым муку ім развозіш па хатах. Найгорш казённы падрад. Мяхе вялёразныя, кожны до пальцэнтнеру 6 пудоў. Разоў са 3 вязем сюды ў горад па пякарнях. Вось табе Кнохін. У іх там падвал такі пад кухняй ёсць. Такая кухня, дзе скаціне вараць. Прыйдзеш, дык там ужо ўсё гатова, каб ты не бавіўся, чакаючы. Старая так ужо і тырчыць крукам над сталом. З'ясі адну лустачку, дык яна яшчэ даць ці генук? Яшчэ, кажу. Айна, одар цвай. Цвай, кажу. Што мне айна? І на пальцах паказваю, каб лепш ушалопала. Дрэп-дрэп па сходах пайшла наверх у чыстую кухню. Знясе 2 лустачкі, танчэйшыя ў 2 столкі вось за гэтую адну. Ты, браце, рэж. Рэж, ды еш. Чого глядзіш? Ты ўжо ж давай за адным скрыпам. Адкроіў, памазаў лустачку, такую ж, як і першая, ды ўжо тым часам спакайнее. Яно, братко, па ядзе яшчэ можна пражыць. Але ж нуда чалавека поядам есть. Гарбаты чорт. Разу не ступіць без кепікаў. Ты мех валачэш па сходах на гару, вочы на лоб вылазяць, а ён гэта хітранька. Мітрук, твоя Россия моцная, ого. Много танкаў, солдат. А дзе ж яны падзеліся? Капут. А ты, кажу, пайдзі ды поглядзі. Мне не трэба, наш Йозап там, ваших 100, а наш 1. І все капут. Ефангін, Лауфан. Бегчы, а? Чаму бегчы? Мітрук. І рагоча. Ажно ў яго ў чэраве булькае. Гаворым мы з ім, братко, як тая гусь з парэсем. А ось, небось, калі нешта самому трэба, ці хоча табе дапячы, дык і пакажа, і скрывіцца, і паўторыць. Набяруся я тых до пальцэнтнераў, як дурань мыла, сяду і толькі, братко, адзімаю. Ну, кажа ён, гэта яшчэ, Мітрук, ну, ты не думай, што цяжка. Москаў скоро капут, я табе яшчэ 2 рускіх возьму, а добры будзеш, дык і бабу твою выпішу сюды. Хе-хе-хе, рагоча. Йозап піша, што там у вас адны вошы. А? Чаго ёй там сядзець? А ты, кажу, не спяшайся. Яшчэ там вашы
Ёзапы наплачуцца, пачакай. Ён жа гэта, братко, як запырскаўся. Я цябе ў гестапа аддам, бальшавік. А які я, братко, бальшавік, калі я іх яшчэ і ў вочы не бачыў. А што ты думаў? У іх не купіць, возьме гад і заявіць. Ды я і асцерагаюся, як жа. Але ж і мы з табой, братко, жывыя людзі. Прыехаў да іх з горада пляменнічак, Гітлер-Югент. Толькі такі гаўнюк і пацехі меў, што з мяне, а? Я гэта раз снапы са жняяркай зношу, а ён лазіць следам ды вякае: «Лёс, лёс, камуніст, я табе пакажу». А яны ўсе смяюцца. Стары падла і той, ажно табака саплякамі з носа вылезла. Вядома ж, унучак. Каб гэта, я думаю, волю меў, як не маю, дык цяў я табе смаркачу ногой пад сраку. Дык ты ж быў мяне на трэцім полі перакуліў усё. Але маўчу. Дык ён гэта потым шапку маю хап з галавы ды воб зямлю. Тут я ўжо годзе. Распрана кажу твою сякую ды такую шалуть, та ты. Я век пражыў, ты не сказал на старэйшага, а ты? Ды да старога мельніка, я кажу, у Арбань-цан пайду. Там у нас пан Самацевич заступіцца. Бо што я вам? Павярнуўся ды так і пашпарыў сюды на прасткі. Ай, ну дзякую табе. Валяй, валяй, чаго ты? Стаміўся? Што ж, братко, калі ўжо так, дык... Ну, я яшчэ адну. Тая самая плата. Ну і як табе, пан Самацевич, памог? Ха-ха, памог. Заходжу я ў той Арбайцан, а мой гарбаты ўжо там, на ровары дапёр. Сядзяць за столом адзін немец і наш, той бязмен, што ў лагеры быў, той пан Самацевич. Ідзі, кажа, ідзі сюды, чалавеча. Што ж ты, кажа, позорыш сумленнае беларускае імя, сукін ты сын? Я толькі хацеў, братку, аказацца, дык ён гэта як зараве маўчаць, гэта табе не ў саветах. Навытвараў, кажа, пра хвост, ды яшчэ і ўправы прыходзіш шукаць. А мне тут чырванейся за цябе. Пусцілі цябе камуніста на волю, як добрага працу далі. Ты, кажа, дома век капелюша не бачыў, а тут. А сам, братко, цік на маю палёўку. Это канфедератку маю. І яшчэ ў цябе, а? Кажа, гэтая курыца на шапцы. Яшчэ табе Польшча пахне, а? Тут жа здзяры, чалавеча. Я гэта выняў з кішэні складанчык. Давай таго арла адпорваць. А ён як схопіць тую палёўку, арла таго шах, адкруціў проста з мясам, кінуў кошык пад сталом, шапку шпур ледь мне на чэрава. А сам глядзець на тых, на нямцоў. Яны ж, вядома ж, смяюцца. І той начальнік, і гарбат. А я ж яго не прышываў, арла таго, бязменты. Чаго ж ты мне шапку дзярэш? А? То камуніст я ў цябе, то паляк. Ну, дзякую табе, братко Алесь, пад'еў я ў цябе як трэба. Закурыць тым часам не маеш?
Я не куру. А, шкада. І я, вядома, выпшыкаўся даўно. Ёсць недзе трохі гэтыя іхнія сечкі у другіх портках, там у Гарбатах. А тут ні крошкі, ні граша. Ды каб і грош быў. Ха, тут не разгонішся. 3 сігареткі ў дзень, каб ваша шэрсць курэла. От дзе норма, а? Усюды хітрыкі ў яго. І нейкі мёд. Невядома з чаго. З'ясі, дык нудзіць. Нейкае мыла, што не мыліцца. Касцюмы, кажуць, чэ з крапівы. Твой, з чаго? Мой бярозавы, усміхнуўся Алесь. А ёсць яшчэ і з матыліных крылляў, хімія. Дык што там далей было, Змітрук? Ага, стаю я там, братко, а тут уводзяць нейкага палячка. Таксама, як мы з табою, антлясын, толькі са знакам «П» на грудзіне. Уцякаў ды злавілі. Ледзь яны там яго не з'елі. Я гэта ў кут. Думаю, будзе яшчэ і мне. А той бязмен яго лае па-польску ўжо не па-нашаму, а потым раз, другі раз у морду. Хоць ты плач, а хлопец той зацяўся і ні слова. Толькі слёзы па шчоках цякуць. Ведаеш сам, паляк, бачыў, крычыць мне бязмен. Было б і табе, каб мяне не было. Вот дзе сволач, а? За што ж ты яго? Птушка і тая з выраю ляціць, а гэта ж чалавек. Каб мяне не было, каб цябе разам з гітлерамі згалела. А? Дык не было б таго, што ёсць, ні вайны, ні бяды. А так вось я адседзеў з тым тадакам свае 10 дзён. Ён з вёскі таксама, з-пад кельцаў. Я яму нават, выходзячы, палёўку сваю за гэтую, злітуйся, Божа, кепачку аддаў. Хай сабе, думаю, будзе табе твая і яшчэ польска. Бо і хлопец ты добры, і гора ў нас з табой адно. Ён застаўся, а я вось зноў да мельнікам. А там яшчэ палепшае. Эх, і крычаў жа ён гарбаты чорт. Думаў, што і мяне нахвошчуць і аддадуць яму зноў, а тут 10 дзён без гіфангіна. А сёння ж вось 11. Але, братко, называецца, мы з табой на свабодзе. Ён мне, фашыстоўская морда, ласку зрабіў, даў работу. А што душа ў мяне па дому, па дзецях ды жонцы баліць, што я не сплю начамі, думаю, жывыя яны хоць там, ці можа не, дык да гэтага а нікому і дела няма. І адно ў мяне, братко, Алесь, з галавы не выходзіць. Ці не ўвэцкваўся я тут назаўсёды парабкам немцу служыць. Ай, яшчэ і падпіску ўзялі, што не буду ўцякаць. Алесь глядзеў на земляка, на шэры чуб яго, даўно не стрыжаны і прыгладжаны трохі пяцярнёй, слухаў яго і ўспомніў маці на печы і казку яе пад смыканне кудзелі, ды ціхенькае любае вурчанне верацяна. Прыйшоўшы з коўзанкі, накормлены і сагрэты, ён слухае. А смецюхі, сынок,
што на дварэ грабуцца ў смецці разам з вераб'ямі. Это жаўранкі, тыя самыя, што вясною спяваюць у полі. Ён ведаў усё і тое, пастушок і школьнік, і знакам нязгоды спытаўся: «А дзе ж у жаўранка таго, што ў полі чуб?» «Вядома ж, чуб твой мацыя такая, як на зіму адрасця, так на вясну і аблезем. Вясною жаўраначак наш, сам дзеткі чуў, звініць званочкам, а ўзімку халадамі ды завеямі грабецца сабе ў конскім гэтым самым бобе, ды толькі цвіркае, і нікуды ён не ляціць. Шэрым ды ціхім смецюхом, што вось сядзіць ды толькі цвіркае, здаўся Алесю і гэты братко Саладуха. Прыгрэла б роднае сонца, і заспяваў бы наш Змітрук. А так, а што калі б сказаць яму: «Давай, брат, разам махнём». Скажу, а мазалёк мне: «Баба, вось ужо колькі збіраемся, рыхтуемся». Крушынава: «Хлопчыкі, канспірацыя, асцярожнасць». А тут я чалавеку з вуліцы бах і сказаў: «Так-такі, чакай, так-такі з вуліцы ён? І хто ж яго пашкадуе? Млынар? Ці Гітлер? Ці бязмен?» Бачыш, як ён задумаўся, зямляк, як замаркоціўся, гледзячы ў акно. Ці здагадаюся, пра што ён, а? Што, Зміцер? Хораша цяпер у нас. Братку ты мой, птушкай ляцеў бы. Авёс косяць, пахнуць бульбянішчы, яблыкі. Каля градаў пойдзеш, есці захочацца. Араць, араць ранічкою, а? Я, братко, за рыбай свету не бачу. Цяпер жа самыя шчупаке пачаліся. Нядзелькі дачакаешся, наловіш узбанок вясёленькіх жыўцоў і падаўся паўзнёмане. Этак было, Змітрук. Ты пра вайну, а пра яе, братку, і думаць нават страшна. І фронт прайшоў, і пошасць тая самая, Гітлеры, і ў нас. Ці жывы хто застаўся, а мы тут з табою. Так яно, браце, мы тут з табою, пакуль там гарыць, стаім на гэтым беразе ды пазіраем, як цяляты. А маем права мы стаяць, чакаць, пакуль народу нашаму так цяжка. А што ж ты зробіш, братко? Ці я, ці ты? Што мы з табою адны тут сядзім? Сам бачыў у лагеры людзей з усяго свету. Пакінь, Змітрук. Алесь устаў, надзеў учора толькі куплены пінжак, і капелюш важна змяніўся, загаварыў па-нямецку. Братко ж ты мой! Дойч! Усміхнуўся Змітрук. Ну, вось. А ўся гэта камедыя патрэбна нам для аднаго. Касцюм для маскіроўкі, грошы на білет. З-за гэтага я і затрымаўся тут аж дагэтуль. Ты, браце, лішні не цягні. Цяпер якраз пара. Яны аслеплены сваімі перамогамі,
менш будуць глядзець. Збірайся і ходу. І то плакаў наш Якаў, ды плакаў, а ўсё яму пан Бог аднакаў. Я ведаю, братко, ды што ж, я табе просто скажу, як і ты мне сказаў. Ты ж мяне не возьмеш, і свая ў цябе кампанія, вядома ж, і талакой на такое дело не пойдзеш. А я, братко, адзін, як тая тросць на пожары. Ні вопраткі ў мяне цывільнае няма, ні гіргітаць не ўмею па-нямецку. Сядзі ў сваім млыне, валачы за вала і чакай, як вол доўбні. Як гэта ты адзін? Апусціў, браце, вушы. Я табе 20 хлопцаў дам. Ну, не 20, вядома. А дам я табе сёння адрес аднаго. Адрес? Які там адрес, калі ён ад цябе за кіламетраў 5 жыве? У Альтенведалі. Таксама ў Бауэра працуе. Антанович Васіль. Я табе вось запішу. Пераадзецца трэба. Пераадзецца трэба, Змітрук. Сабрацца трэба. Васіль табе дапаможа, а той возьме з сабою. Пішы, братко, ажыў Змітрук. Ой, ой, это пішы, пішы, а я яго знайду. Скажу, што ты паслаў. А потым дай мне паперкі, і я табе запішу бабін адрес. Ты ўжо, братко, Алесь, зрабі ласку, напішаш ёй, што я жывы, што і я, скажы, хутка прыйду. Хоць вадою панём, а не пашлеш, а пашлі. Руку цісне на развітанне, а ў вачах слёзы. Нічога, Змейцер. Тут, браце, трэба толькі старацца, трэба толькі хацець. І, прабач, мне трэба пакуль што маўчаць. Я, як табе, а ты глядзі, Антанович, і ўсё, больш не ляпай. А, братко ж, што ж я, блазаны які, што я, жыць не хачу. Алесь правёў земляка да дзвярэй, пакуль ён павольна спускаўся па ўсходах, па-конску грукаючы чаравікамі, сумна глядзеў яму ўслед. На апошняй прыступцы той азірнуўся, яшчэ раз цапнуў шчопцямі за доўгі ломаны казырок і замест добрых слоў усміхнуўся шырока і родна. Ужо, здаецца, не смяцюх. Значыцца, сёння, думаў Алесь, яшчэ ўсё прыпёршыся да вушака адчыненых дзвярэй. Сёння апоўначы. А як гэта цяжка чакаць, як гэта радасна, трывожна рыхтавацца да палёту. Ён усміхнуўся. Як гэта брыдка, што ты вось і сапраўды, як баба, не вытрываў, ляпнуў. Пра гэта ведалі пакуль што толькі самі яны, найбліжэйшыя і цярэнь. Ёсць такое рашэнне. Алесю і Андрэю вырушыць у разведку. Прабяруцца, дадуць сігнал, што і як. Пісьмы ўжо з таго боку пайшлі. Пакуль што толькі з прыгранічных пунктаў, з Гродна, з Брэста, з Беластоку. Хто застаецца, будуць выкручвацца ад безменай паліцыі. Мы што? Мы не думаем. А тыя два, блазнота, яны ўжо не першы раз уцякаюць. А потым і самі. Ну, прычым тут каля іх даўно і добра здружанай кампаніі цярэнь. Ты просто пры тым, што ад яго цяпер нічого не схаваеш.
Ён ужо другі тыдзень жыве ў іхнім пакойчыку, трэці. Цяпер ужо Грубар не цырымоніўся з імі, як да вайны з саветамі. Узяў ды ўсяліў ім трэцяга. Цярэніў пакойчык, здаўшы рабочаму немцу. І хлопцы не бунтаваліся. Ім і нядоўга тут засталося сядзець, ім патрэбна і асцярожнасць. Такая, як у цябе? Ужо без усмешкі падумаў Алесь. Рассаладзеў. Чуеш, яшчэ адна ідзе. Скажы ёй, это ж так чалавечна будзе, так хоража выйдзе у цябе па-нямецку. Да пабачэння радзіма кліча. Яна ішла сюды, Марыхін. Гэта яе казінае туп-туп пачулася знізу. А вось і сама, сур'ёзная, светлая, з чыстай пасцельнай бялізнай на левай руцэ. Добры дзень, павіталася. Ну, зусім афіцыйна. Добры дзень, як жывеш, Марыхін? Дзякую, добра. Ясна, всё яшчэ ўся не мае вока. Не ладзілася ў яе чамусьці з прыбіраннем іхняга пакоя. Яшчэ як жылі яны з Андрэем удвух. І так бывала, што, вярнуўшыся з работы, хлопцы заставалі падлогу непадмеценую, вядро на калідоры пустое. Ну, добра, ложкі мы і самі засцелім. Вады таксама прынясём, але ж чаму такая неўвага? Няўжо і гэтая бядняцкая дзяўчо ўжо навучылася не лічыць іх за людзей. Убачыўшы на фольксфесце Марыхін з флігерам, Алесь назаўтра упікнуў дзяўчыну за непавагу да іх. Яна зачырванялася, але змоўчала. А потым хлопцам, калі прыгледзеліся лепш, стала ясна, што ёй і сапраўды няма калі дыхнуць. Дзяўчо перасцілае ложак і маўчыць. Перакілілася далёка, аднак збоку відаць, як па губках яе пагульвае усмешка. Марыхін, ну што? Забыўся, як я называюся? Чаго ты на мяне злуеш? А чаму ты такі нядобры? Я? А што, па-твойму, я? Ну, не такі ўжо я, калі падумаць, трохі і дрэнны. Мы просто добра не ведалі, што табе тут так много работы, што Грубары твае такія павукі. Мы думалі, ты так гэта з намі, як з палоннымі. І ты не злуй. Што? Не злуеш ужо? Яна не вытрывала, засмяялась. Хочаш мяне на ручки взять? Ты скажи толькі не, або хоць галавой кіўні, каб я ведаў, што ўжо не злуеш. І што ж? Дзяўчына не сказала не, а галавой кіўнула. Прычым яшчэ цікнула з-пад лба і зноў пырснула смехам. Алесь таксама. От так, уздыхнула Марыхін, міжвольна, па даўняй прывычцы пераймаючы бацьку. І каб сказаць хоць што, сказала: смех, Алесь, это здароўе. Ох, так. Ты ведаеш, Марыхін, што? Пачаў ён раптам з нейкага натхнення пра другое. Я табе меўся штосьці сказаць пра аднаго цудоўнага чалавека. Ну што? Як быццам насцярожана спыталася яна. А не будзеш ніколі злаваць? Дык я ж сказала. Ну, добра, слухай. Неяк твой Фаці быў тут у нас. Ён здзіўлена заўважыў, што яна зачырванялася, аднак не спыніўся. І Фаці твой гаварыў нам, Марыхін, гэта мне, калі ты хочаш, зусім не цікава. Гэта цябе, калі хочаш, з двара пачуўся так добра знаёмы, такі ўжо агорклы голас. Мары! Але цяпер ён прыйшоўся, відаць, якраз у пару. Марыхін
кінула, як трымала падушку на ложак, і міма Алеся, хаваючы твар, пабегла з пакою. У дзвярах зачапілася фартушком за кручок і нечакана для Алеся ўпершыню пры ім і з прыплачам успыхнула: «Сакармент!» Чамаданы ляжаць у парозе адзін на адным. У іх па булцы хлеба ды па кавалку крывянкі, узятай на ўсю картачку авансам. Там і рабочая вопратка, вайсковая форма, у якой яны выйшлі са шталагу. І пакідаць шкада, і хлеб з каўбасой не будуць так грымець. Ляжыць у ложку і церань, якому нават як быццам зусім хоць бы што іх сёння ад'езд. Цяпер ён толькі даведаўся, што едуць яны сёння. Двое паедуць, а больш застанецца тут, так што ты, брат, глядзі. Я нічога не знаю, не ведаю. Так яго далікатна і папярэдзілі. І ён маўчыць, адвярнуўшыся. А ўцекачы сядзяць пакуль што да цягніка каля зацемненага акна і ціха гутараць. Гавораць, як заўсёды, больш Алесь. Ну, тое, што яны, каб не закон, самі да нас чапляліся б, дык гэта, браце, факт. На Крыштальглас у Нойштаце было іх цэлы бабскі свет. А поўдні, як са сталоўкі выйдуць, дык так і глядзяць, каб снежкамі з нашымі зачапіцца. Хоць майстры, як тыя еўнухі, то зіркаюць на іх, то лаюцца. Чорныя, рыжыя, белыя фройлен, все як агонь. Белых тут, правда, менш, чым было ў Памераніі. Толькі вось наша Марыхін. Ды гэтае не тое. А там сцервы распусныя ёсць, языкастыя, як і на Дэтагум, зрэштым. Такая модненькая ў культурным халаціку, а ідзе ў перапынку па цэху ды крычыць па-нашаму. Хтосьці толькі што навучыў: «Хочаш, дам? Хочаш, дам!» Было аднойчы і горш. А што там горш? Не вытрымаў церань, лёг на спіну. Прырода да прыроды цягне. Ай вы! І нашы хлопцы малайцы, которые не дрэмля ў шапку. Ты, Васюрневіч, я чуў пра Марыхіна. Это не тое. Памірыўся я сёння, чагосьці заплакала. А ты зірні лепш, як яна бегае за тым салдатам. Ты раз таго флігера бачыў, а мне гаварылі, што ён яе водзіць штовечар. Ты думаеш, яны там моляцца? Мужчына пад 40, гладенькі, чырванаморды. Ён ляжаў на падушцы, як пасля лазні, і шчасліва, нявінна усміхаўся. Ну і далей што? Спытаўся Алесь, прыплюшчыўшы вочы пад зведзенымі светлымі брывамі. Што ты нам скажаш яшчэ? А што мне сказаць? Б'юць, уцякай, даюць, бяры, не даюць, пастарайся. І многа ж ты пастараўся? Спытаўся Мазалёк. А ўжо ж больш за цябе. Табе, дзядзька, не гэтае трэба. Там, можа, хлеба кавалка няма. Сядзяць, можа, на попеле. Дзяцей же, сам гаварыў, поўная хата. Пайдзі хоць лапцікі на зіму попляці. А што табе? Прыўстаў на пасцелі цярень. Можна будзе, дык і пайду. Паглядзім яшчэ, як ты выскачыш. Як табе чамаданчык паможа. І там не разгуляешся. Позна, немцы і там. Не пазухуеш доўга. Захіп ды сюды. А ты што, будзеш рад? Што мне за радасць? Хоць ты сабе галоўку скруці, падумаеш. Ведаем мы вас, такіх прападобных. В адным інтэрнаце хапае. І навязваць не трэба,
хоць і ўпрогалад жывуць. А ты ж ад'еўся тут, як мурза упадле. Ну, ты, а што? Што я зрабіў табе, карантыш ты? Чаго ты? Зрабіў? Возьми, зрабі. Пойди заяві на нас, яшчэ не позна. Грубар дасць мяса, 100 грамм без картачкі. Безмен у Берлін напіша ў сваё прадстаўніцтва. Героем будзеш, мать твоя сена не ела. На чорта ты мне здаўся, жаба ты. І правда, хлопцы, казалі на вас, што парнішкі. Ты нам гэтым не думай да пячы, узняўся Мазалёк. Мы самі ведаем, ад чаго мухі дохнуць, парнішкі. Табе хацелася б, можа, каб і мы з вами, немцам, лізалі зад, а? У карты резалі, ды да баб хадзілі. А дзе ты бачыў мяне там? Дзе бачыў? Ты ж у нас пан, культурны тата. Табе гэта нявыгадна. Ты да Эрны схадзі. Ці сёння Карначова чарга? А ты зраўняўся з Карначом? Ён хлопец абразованы, жыве сабе і ўсё. Ты з Самацевічам, можа, зраўняўся, хоць ён, па-вашаму, і безмен. Ты вас к чорту, хоць ты акно зачыняй, Алесь перастаў хадзіць. Пакінь, Андрэй. Тут ужо, брат, не да міру, адмахнуўся Андрэй. Ты з ім, гадам, табе, прыцішыў ён голас ледзь не да шэпту. Табе таксама, можа, чорт іх там бяры на фронте нашых. А што ж ты думаў? Сеў нарэшце на ложку Цярэнь. Мне таварышы твае трэба? Што я бачыў ад іх? Што бабу маю загналі ў калгас? Дзе мне добра, там і маё. А думаеш, ён з немца смешачкі знайшоў, пабратаўся. Ну дык ты, ляш, адвярніся і храпі, хоць ты захлыніся разам з тваім грубарам. Мы без смаркатых абыдземся. У цябе яшчэ не спытаўся, што мне рабіць. Ты другі яшчэ ведаеш, дзе быў, калі я... Ён не скончыў, бо раптам зусім нечакана шчасць адчыніліся дзверы, і на парозе з'явіўся даўжэзны няўдаліца Герман, Грубараў сын. Марыхін тут? Спытаў ён. Добрыя людзі стукаюцца, а не лезуць, як вы, сустрэў яго Алесь. У цябе не пытаюцца, гэта наш дом. А вы падкрадаліся, відаць. Баяцца, думаеш, буду вас, сакармент. Я пытаюся, Марыхін тут? Ты хворы чалавек, ці што? Чо ж ёй тут быць? А ты не пляці. Фатар казаў, ёй трэба спаць лажыцца, а не бегаць, як сутцы. Яна, здаецца, пабегла сюды. У Эрны грабе няма, а заўтра рано ўставаць. Ну, а нам што да гэтага? Яшчэ ўсё спакойна спытаў Алесь. Ды тут не вытрымаў Мазалёк. Ты сляпы? На 2 мовах выбухнуў ён. Ты што, придурак? Сам паглядзі, калі не верыш. Шукай, ну, шукай сам. І пашукаю. Ты думаеш? Герман зірнуў пад ложак пад другі. Яна павінна працаваць. Цяпер вайна. Падрапаўся за дзверы шафы, хочучы адчыніць. Ключ дайце, а то я фатару скажу. Ну ж і страшна. Ай-яй-яй-яй-яй. Ці, можа, вам, бандыты рускія, у гестапа захацелася? Ах ты, курач, курач. І ён яшчэ... Андрэй! Перасцярог Алесь. І ў тоне яго голасу пачулася: апошнія гадзіны, пацярпі. Я вас пытаюся, дзе ключ? Можа, у яго? Дык што ж гэта? Чарэнь! Адвярнуўся Герман ад шафы. Ты наш работнік, есі наш хлеб,
Тут Мазалёк заўважыў на стале ключ, спрытна і незаўважна адамкнуў шафу, і ключ палажыў на ранейшае месца. Чаго яны, чаго? — схапіўся Цярэнь. Ключ у мяне? А можа, ён у іх? Узгарэўся яшчэ большы Герман. Што вы жартачкі строіць з мяне? Хочаце, можа, каб я вам паказаў, што такое немец? Да не трэба паказваць, — адказаў Алесь. І ты не гарачыся, бо выйдзеш на двор, прастудзішся, памрэш. А што тады скажа фатэр? Ты лепш паспрабуй яшчэ раз адчыніць. З усёй нямецкай сілай. А што? З дурнавата збянтэжаным выглядам Герман узяўся за ручку дзверцаў, тузануў, адчыніў іх, тыцнуўся ў шафу і зноў зачыніў. Ну, бачыш, а Марыхін няма. Пойдзеш ужо? Шкада. Скажы, гутэ нахт, не забудься. І закончыў по-беларуску. А пора тылу, ёлкі кашлатыя. Всё гэта, аднак, ні крышку не кранула Германам. Выйшаў, не зачыніўшы дзвярэй, неўзабаве пачулася, як ветліва ён стукаў у суседнія дзверы, дзе ў былым Цярэневым пакоі жыў кватарант Арыец. 100% расовы нардыцкі нутрэц, — сказаў Алесь, зачыніўшы дзверы. Шкада, што ён ужо, відаць, не дасць для фюрэра прыплоду. От радыя, — азваўся з пасцелі Цярэнь. Насмяяліся з чалавека і радыя, інтэлігенцыя. А ты догані яго, пашкадуй, каб не падумаў, што і ты. На, вось табе зусім па-бабску жэстам адказаў Церань. Ах, ляпнуў бы я табе, ляпнуў. Пакінь, Андрэй, годзе ўжо, абрыдла. Калі патушылі святло, Цярэнь перачакаў яшчэ адну хвіліну цішыні, пасля ж такі не вытрываў. Што, не казаў я? Марыхін, Шмарыхін, сама пабегла. Ты, бабу, гэтым не страш. Невінныя, чыстыя вочы, парнішкі. І засмяяўся з брагаю ў горле шчасліва. Ты б гэтым з тых, як гаворыць Андрэй, з землячкоў, якім пашанцавала натрапіць на цёплае месца, прыжыцца там і нават трохі распанець. Карты і п'янства Цярэню не падыходзілі. Культуру ён смакаваў у танным франтаўстве і ў лёгкадаступным, нерызыкоўным каханні. Спраўнейшы, чым ва ўсіх, хоць і тандэнтны касцюм светла-зялёны, порткі помпы з гольфамі, зусім як залаты ланцужок гадзінніка штампоўкі, на ўсю даўжыню выпушчаны з камізэлькай кішэні. Туфлі жоўценькія, капелюш, карак і пуза даволі грунтоўна нажытыя пры каўбасах, і фанаберыстасць, якая проста чорт ведама адкуль узялася у гэтага ціхага, як здавалася раней, ушталагу непрыкметнага дзядзькі з-пад ліды. Папярэдняга гаспадара, таксама каўбасніка, Цярэню ўдалося падкаціцца да самой фрау Брэквольд, гаспадыні. Там ён галоўным чынам і падгладзіўся. Там прыйшла да яго і ўпэўнены, што немкам такія, як ён, падабаюцца. Аднак на другім месяцы яго кахання, калі ўжо Цярэнь і зусім асмялеў, чорны каржакаваты гер Брэквольд падпільнаваў яго, нарэшце і застаў. Свайму цудоўнаму работніку ён спачатку заехаў па карку, пасля ў немым узлютаванні цяў нагою пад зад,
размахнуўся яшчэ раз, ды той кулём зляцеў паўсходак на ніз, прывёў сябе трохі ў парадак і знік у цемры і цішыні. Вінаватая фрау, шмат маладзейшая за свайго рагача, на каленях прасіла не ганьбіць яе, не заяўляць у паліцыю і не пісаць нічога сыну на фронт. І таму толькі Брэквальд не зрабіў з гэтага скандалу, а проста ціха за кухлем піва збыў чарэня Груберу, які прыняў такое за сяброўскую паслугу. На новым месцы цярень, акраяўшы ад страху, падсунуўся быў нават да Груберавых прадаўшчыц, якія спачатку самі блазнючкі заігрывалі з ім. Але аднойчы чорненькая Траўтэль, што здавалася якраз найбольш падатлівай, пастрашыла яго ўсур'ёз паліцыі, а потым яшчэ і расказала пра тое прызнанне Ірме і Марыхін, і ўсе яны хіхікалі з яго. А ён сышоўся з Эрнай. І ўсё гэта рабілася ў той час, калі дома ў яго хата пацякала яшчэ 2 гады таму назад, а баба яго, драпежная да працы цётачка, адна ўжо 3-й год тузаецца з бядой, надгаладзь гадуючы 5 дзяцей і нямоглую свякроў. Кожны раз, калі з пошты прыносілі доўгачаканае пісьмо, яна амаль заўсёды ад спеху не так разрывала канверт, каравамі ад работы далонямі разгладжвала на стале скупы лісток, запісанай каракулямі паперы, і праз даўно гатовыя слёзы зачытвала малым і старой, што іх тата і сын, благодара Богу, яшчэ жыв і здрув, а дадому начальства пока не пускаець. Так бывала раней, пакуль не пачалася нямецка-савецкая вайна. А сёння, хто ведае, можа, фюрер ягоных гаспадароў агнём і кулямі паклапаціўся, каб чарэнева хата больш не цякла. А паразка не плакала, а можа, пераседзела буру ў баразне квактухаю і плача зноў, пакуль што дарма чакаючы, з тое Германіі хоць бы славечка. Калі Алесі Мазалёк усталі з крэслаў, каб ужо ісці, і, не ўключаючы святла, ўзялі свае чамаданы, Руневіч не стрываў. Цярэнь, Самусік, ты чуеш? Шчасліва, буркнуў той, не адварочваючыся ад сцяны. Шчасліва, ты шчасліва? Дзякуем. А ты глядзі. Я табе яшчэ раз гавару. Сварка сваркай, гара, брат, з гарой не сыходзіцца. Сустрэнемся яшчэ. Калі не там, дык чаго добрага і тут. Да і нашы хлопцы застаюцца. Ты мяне чуеш? Я ж не малы. Я да цябе нічога не маю. Ну, а Андрэй як-небудзь перажыве. Будь здароў. І не дурыся, вяртайся да хаты. Ты не глядзі, ён не скончыў, вознізу праз зачыненае акно пачуўся раптам так добра знаёмы жаночы голас. Мары! Мары! Come here! Хлопцы паставілі чамаданы, падышлі да акна. Ад сцяны Грубаравага дома, добра прыкметныя ў рэдкім змроку, аддзяліліся 2 постаці, мужчына і жанчына. Хутка перайшлі вуліцы пад цёмную засень сквера, адтуль неўзабаве зноў пачуўся ўладны голас фрау Грубер, пляск рукой па спіне, раз і другі, і вуліцу зноў перайшлі да пад'езда 2 постаці, жаночыя. Першая ў светлым нават перабегла. Вы, майнгер, павінны ведаць, здаецца, калі вы зразумела культурны чалавек, што дзяўчына не ваша, а наша, што яна павінна не з салдатамі валачыцца,
а спаць і назаўтра рана ўставаць да працы. Зо! Чаго ты хочаш, мой стары друг? Стрымліваў абурэнне другі маладзейшы голас. Ты хочаш, каб я не паглядзеў на твае гады і паказаў табе сакармент, што такое нямецкі салдат? Для мяне гэта глупства, Майнгер. Вы яшчэ вельмі малады для гэтага. Не забывайце, што я нацыянал-сацыяліст, што я і сам быў нямецкі салдат, сам ваяваў за Германію. Зо! Я добра ведаю, што не ў гэтым ваш абавязак, Майнгер, перад фюрерам і радзімай, каб цягаць па кутках маладзенькую дурную дзяўчыну, якая не ваша, а наша. Зо! І ваше шчасце, Майнгер. Адольф! Пачуўся ад сцяны ўладны жаночы голас. Адольф! Ты што, здурнеў? Фрау Грубер зноў перайшла цераз вуліцу на сквер. Што яны там гаварылі ўтраіх, даўгавата, прыцішана. Адгэтуль з акна цяжка было разабрацца. Потым з цемры на супрацьлеглы тратуар выйшлі 3 постаці. Вось так пачуўся жаночы голас. Я пайду, Адольф, а ты можаш сабе пагутарыць з маладым чалавекам. Толькі ж не так несалідна, мой мілы. Спакойнай ночы. Спакойнай ночы, фрау Грубер. Мужчыны засталіся адны. Яны памалей перайшлі на гэты бок, спыніліся трошкі лявей ад акна, праз якое іх чулі. Зо! Пачуў пасля паўзу старэйшы. Я спадзяюся, Майнгер, што вы прабачыце старому салдату. Нервы, праклятыя нервы, я ведаю маладосць, я сам быў салдат. Карпаты, Галіцыя, у Францыі таксама быў. Закурвайце, прашу, вось агонь. Это яшчэ перадваенная цыгара. Для сябе толькі прыпас. Дык значыцца, я быў таксама салдат і ведаю. Вы цяпер адпачываеце пасля ранення ў тыле і салдат, Майнгер, заўсёды салдат. Прыма цыгара, перабіў яго малады, а з гэтай фройлен вам не варта ўзнімаць столькі шуму. Хто яна? Ваша дачка? Унучка? Пляменніца? Што ёй зробіцца? Ён прыцішыў голас да шэпту, нават пазней засмяяўся. І ў Югаславіі, я скажу вам для прыкладу, там, між намі зразумела кажучы, з такімі справамі рабілася проста і акуратна. Для нас наладжваліся аблавы на дзяўчат, натуральна прыгожых, югаславянкі, прыма жанчыны, Майнгер, асабліва у Далмацыі. Наша начальство старалася, зрэшты, вядома, як і ўсюды. Салдат ваюе за бацькаўшчыну, а бацькаўшчына думае пра свайго салдата. Праўда, тут дома мы самі павінны думаць пра гэта. У вас іх 3, а вы, Майнгер, за адну такі шум. Я казаў ужо, нервы, праклятыя нервы, зо! Я разумею, таму і не злуюся. Цяпер мы хутка вырушым на ўсход, рабіць гарачую зямлю, ну і паспытаць, вядома, што там за смак будзе з рускіх жанчын. Казённыя вочы, яны і тут унізе пад акном з халоднай вопытнай нахабнасцю. Слухай, шапнуў Алесь, крэслам зверху, ці пустой бутэлькай, а? Ішлі б яны к чорту, спознімся праз іх. Не спазніліся, але часу засталося ў абрэз. Ніхто іх, зразумела, не праводзіў, нікога знаёмага не сустрэлі, і тут няма.
і трэба пачынаць. Алесь падышоў да акенца касы і, не заглядваючы, як мага незалежней, сказаў: 2 да сувалак. І працягнуў акенца маркі. Трасца табе нямецкая акуратнасць. Фройланд з рыжымі буклямі ўзяла, ён убачыў, прыгнуўшыся, вялізную тоўстую кнігу, разгарнула яе, павадзіла пальчыкам па старонцы, ўзяла другую кнігу, і вось нарэшце: няма ніякіх завулькі. Што ж вы хочаце? Вырашалі і момант, і тон. Не трацячы яго, Руневіч засмяяўся і сказаў: прабачце, Фройланд, за няўдалы жарт. Мне вядома 2 да Берліна. Далей, Бог бацька, далей, Бог бацька, стукала сэрца. Малы насаты франт пад цірольскім капелюшом мазалёк, як паролі належала, важна маўчаў. 2 да Берліна, прашу, да адпраўлення Майнагерен. Толькі 3 мінуты, вашы жарты. Больш не было калі слухаць. Які ты бедны і брудны і свой. За 2 гады, якое там, за 200 год нашай тугі, ты не змяніўся ані трошкі. Старая кепачка, стройчы паломаным казырком, універсальная памочніца пастушка, і матыля накрыць на кветцы, і вады зачэрпаць там, дзе цяжка перагнуцца з берага, і яблык з чужога саду накрасці. Яна прарвана нейкім незразумелым спосабам, прахуджана, як бацькоўская страха, і з шэрай тканіны відаць саламяны пучок валасоў, якія даўно пара і памыць і пастрыгчы. Картовая кашулька таксама ўжо вераб'інага колеру. Шарачковыя портачкі, куды там тая чартакожына паноскасці, і шматпакутныя ножкі, таксама шарачак, толькі з крывавымі цыпкамі. Яны, твоя ногі, стаяць не проста так сабе, а нібы уросшы ў траву, а вочы з-пад саламяных брывоў у свеце сваім хітрыя, вясёлыя і злосныя. Вочы глядзяць насцярожана, палахліва. У межах вялікага рэйха наш беларускі пастушок. Скажы нам, хлопчык, где тут граница? Дядькі ў капелюшах з чамаданам. Што яны хочуць, паны? І адкуль яны, хто? Ты правядзі нас, каровы паходзяць і самі. Мы табе на цукеркі дамо. Во, 5 марак. Не хочаш? Ну, маме аддасі. Бяры. Малая рука поцягнулася недаверліва, взяла і заціснула ў жменю старую, ўжо не хрусткую паперку. Тады ножкі рвануліся з месца і замільгалі пяткамі па выкручастай сцежцы ў верасе, паміж бяроз і сасонак, не ўцякаючы, пэўна ж, а клічучы за сабой. І вось яны, палонныя, бягуць за ім, з ужо недарэчнымі тут чамаданамі, у недарэчных касцюмах, капелюшах, бягуць і не здзіўляюцца, навошта бегчы ў гэтай зялёнай, неверагодна ціхай пустэчы, чаму ім нельга ісці, заміраючы ад шчаслівай трывогі. Ды пяткі мільгаюць над сцежкай у шырокіх раструбах калашын, карэлыя пяткі і насцярожваюць, і смех варушаць у душы і клічуць. Лес быў, як лес, неба, як неба, ды хлопчык, як ён раней сарваўся з месца, так і спыніўся раптам. Узлесак? Паляна? Шырокая просека? Гэта ж яна ўжо, нейтральная паласа. Вунь, прамовіў нарэшце малы, там ёсць дзірка пад дрот.
Моя мама ходила да тёткі туды ў саветы, і я хадзіў з ёю, бо немцы дарога яшчэ не пускаюць, і ездзяць жандары, глядяць, каб граніца стаяла. Ён і рвануўся зноў, і пяткі зноў замільгалі на захад. Кантрольная паласа ўжо зарасла свірэпай, а дрот яшчэ не вельмі ржавы, калючы дрот ужо мёртвай граніцы, стаяў, цягнуўся з поўдня на поўнач, нібы забыты. Жывая граніца двух светаў, граніца з агню і крыві, адкінута аж за Дняпро. А мёртвая яшчэ паўзе, і нават хлопчык кажа, кантралюецца. Ды ўжо яна не непрыступная. Дзве ніжнія драціны нацягнуты ўверх і закручаны за вышэйшыя. Нядаўна тут хтосьці пралазіў з дзяржавы ў дзяржаву. Не, проста з вёскі в суседнюю вёску. Можа, і наш праваднік якраз тут, можа, поўз за мамай да цёткі ў госць. Няма ўжо тут ні пільных вачэй у лістоце, ні сабачага пакутліва зацятага ў сабе паскавытвання, ні агню і металу, апошніх для парушальніка. Толькі вось слуп, паласаты, чырвона-зялёны слуп, з савецкім гербам. Это ўжо там, на родным беразе, калі яны прапаўзлі пад дратамі, штурхаючы перад сабою зноў яшчэ больш недарэчныя чамаданы. Герб на слупе, знявечаны аўтаматнай чаргой. Задыханы Алесь, трымаючы ў руцэ свой капелюш, які быў зачапіўся ў дроце, падышоў да слупа і нібы ўспёрся на яго свабоднай рукой, нібы пагладзіў, руку затрымаўшы на ім. Нават выдыхнуў ціха: «І што ж ты так падкачаў? Пайшлі, Алесь, чорт ім верыў, давай у лес, найдалей». Адразу столькі слоў пасля маўчання, і тут, наогул, за гэтыя дні, калі Андрэй быў у ролі маўклівага немца, яны ішлі драбналесцем даволі доўга і хутка, потым збочылі ў гушчар, прыселі на абрыдлых крохкіх чамаданах. «Кінуць бы іх», — сказаў Андрэй, — «і кепкі надзець бы. Пі, браток, цішыню. Я і вады сербануў бы. Ці пакуль цішыню. Пакуль пяткі мільгаюць, ды колы татахкаюць у галаве. Эх, мазоль, мазалёк, і сіганулі ж мы з табой за гэтыя 3 дні, ажно не верыцца. Это табе не кола чэшскае, не нашы з бутрымам ногі. Тэхніка, геаграфія і бяссонніца, і трывога. Куды б нас ужо запякалі цяпер, а? Ну, каб злавілі. Штрафною ротай не абышлося б. Не радуйся, рано. А дзе Сергею напішам? Под титламі ёлкі кашлатыя. Августово у нас застаецца правей. Да Гродна тупаем. Так, брат, няма яшчэ чаго пісаць. Баюся, што там яны глядяць пільней, чым дома. Хоць і трыумф, а орднунг все ж таки будзе. Ну вось. А чемоданы, кажаш, кінуць? І капелюшы? Глядзі, каб не прыйшлося табе помаўчаць і за Гродна. Не толькі ў Гродні. Ну, пакуль не дабяромся. Ай, лягу я, як на мамінай печы. Лажыся і ты, з паўгадзінкі. Ён расцягнуўся ў верасе і ўнурыўся гарачым тварам у падкладзеныя рукі. У цішыню праваліўся, у невыразны верасовы пах і земляны і любы. Аднак панёс туды
свой неспакой і трывогу напружаных дзён. Сувалак у тоўстым чыгуначным даведніку не знайшла ім і берлінская фройлен-касірка. Яшчэ раз давялося весела перапрасіць за жарт і сігануць на Кёнігсберг. Чаму ж такі круг на Сувалкі, а не прасцей з Баварыі на Брэслаў ці на Кракаў? Так прадугледжваў іхні калектыўны план. Гончыя пісьмы пойдуць за ўцекачамі. Трэба думаць на прасткі. Па-другое, практыка паказала, што на акупіраванай зямлі у той жа Чэхіі ці ў Польшчы, аслабіўшы пільнасць, попадзешся хутчэй, чым у самой Нямецчыне, дзе мала каму ўзбрыдзе ў галаву і ў вагоне, і на вакзале пацікавіцца іменна гэтымі двума. І трэцяе, калі адзін з іх маўчыць, баючыся за мову, дык другі час ад часу гаворыць. Так і было. Андрэй толькі адбуркваўся якім-небудзь натуральным, але бясспрэчна, а то ўсё больш чытаў і часопісы, кнігу, ды пазіраў у акно. І так хацелася, гледзячы на мазалькову важнасць, сарваць з ягонай галавы новенькі маскіровачны капелюш, хукнуць з-пад нізу і пляснуць аб столік ці аб падлогу. Або, далёка затаіўшы ў сабе і заўчасны і проста блазеньскі небяспечны смех, спытацца: «А дзе ж усё-такі мая Лібергер падзеліся зувалькі?» У Кёнігсбергу на вакзале яны шчасліва сустрэлі земляка Энтласана з павязкай на нейкім чэшскім мундзіры, і хлопец расказаў ім, што Сувалкі даўно ўжо зудаўэн, што ад Сувалак можна яшчэ не ісці пехатой, а вельмі проста рызыкнуць да станцыі Шчэпкі. І сам ён хутка рызыкне, вось толькі трохі прыадзенецца. А рызыка, як аказалася, была. Іменна там, пасля фатальнага зудаўэн, ноччу наскочыла праверка дакументаў. Першая. І там, калі ў лесе і былі акцёрскія здольнасці, дык яны вачавіткі паблеклі побач з Андрэем. Маўклівы немец драмаў у вагоне прыгараднага цягніка, або, дакладней сказаўшы, зусім падобна драмаў, устрывожаны гутаркай пасажыраў, мясцовых палякаў пра тое, што будзе праверка. Калі да яго падышлі вусаты кантралёр і праваднік з ліхтарыкам, як для пераможцаў даволі ветліва раскатурхалі яго для прад'яўлення дакументаў, Андрэй зусім такі непераймальным спакоем і саліднасцю мільгануў з-за пазухі сваёй энтласанскай паперынай у разгорнутых вокладках і зусім, проста ідэальна па-нямецку нездаволена буркнуў: «Што там у вас? Дзе ж не паляк, панове?» Кантралёр пастарэчы нядбайна казырнуў і, крактануўшы, спытаўся у Алеся: «А вы?» Руневічу прыйшлося толькі паўтарыць і жэст, і соннае бурчанне, трошкі інакш па-свойму, а ўсё ж паўтарыць. Потым ужо замільгалі над сцежкай пяткі, а перад гэтым 3 дні і 3 ночы грукалі колы. Праўда, быў яшчэ раз пасля паездкі у паўпрэдства Берлін. Быў незнаёмы Шчэцін, была і Гдыня, і мора на даляглядзе Гданьск. Усюды толькі вакзалы, без выхаду ў горад, а то і з вагона. І ўсюды грукат колаў, трывожны, насцярожаны, горкі, як тая праклятая Гэгенруслянд.
Той бездарны прымітыўны крыклівы марш, пад які на экране ідуць, скаляць зубы істоты, што дома былі хто чалавекам, хто свіннёй, хто нелюдзям, а тут на гэты бок нашай граніцы сталі толькі забойцамі, рабаўнікамі. Казённыя вочы, зверыны гогат, пекельны лямант іхняй музыкі, іхняй толькі фашысцкай. Не той нямецкай, якую калісьці па песнях Моцарта і Шуберта вучыла любіць дарагая далёкая пані Ванда. 2 тыдні таму назад у нядзелю Алесь, Крушына і Андрэй трапілі ў парку на канцэрт прыезджай артысткі. Больш таго, ім удалося нават сядзець бліжэй да адкрытай эстрады, бачыць яе спявачкі прыгажосць, святло яе натхнення. Стройненькая шатэнка ў чорным велічна доўгім плацці, з якога і невінна і хвалюючы глядзелі пяшчотнасць шыі, плячэй, белых точаных рук, подступаў да таямнічай спакусы. Іменна там, над яе грудзьмі, чарнеў на ланцужку пакорлівы і строгі крыжык, і рукі былі складзены, як на малітву. Над урачыстым, ціхім уздымам скрыпак аркестра, у непарушнай цішыні лістоты і блекла-блакітнага неба, высока над дрэвамі парка, пад слёзы мужнага і па-дзіцячы чыстага захаплення, у яго Алесевай душы яна плыла непараўнана чароўная Аве Марыя вялікага Шуберта. Не малітва, не песня, высокі, сардэчны, непераможны гімн мацярынству. Неважнае тут, не галоўнае былі словы. 2 з іх толькі хвалявалі Алеся найбольш, шырокая на ўсю душу і поўная самай дзіцячай, нявіннай пяшчотнасці доўгая і глыбокая «Аве, жыві!» Імя простае ўсюды і ўсім дарагое. 3 пачуцці, 3 вобразы ажылі ў яго памяці пад гукі музыкі. Всяночнае ў іхнім мястэчку. Высока паднятае, прагна вясёлае полымя клубкоў паходняў за бясконцыя тыдні Вялікага посту, навітых з рознага рыззя, намочаных у газе і выкачаных у каламазі, з імі яны, падлеткі, ішлі сваёй дарогай, поўнай крыклівай і маўклівай маладзецкай радасці, ішлі і з горкі бачылі, як па іншых дарогах таксама палаюць клубкі. Другое, што здавалася яму, 10гадоваму хлапчуку, самым прыгожым, былі бясконцыя старанна жаласлівыя песні малітвы старцоў, сляпых бабулек на вазах з палатнянымі будамі і безногіх, безрукіх гугнявых дзядоў на зямлі, побач з задзёртымі аглоблямі, дзе хрупае сена, зусім чамусьці спакойны каняга. І трэцяе, асноўнае на тым амаль фантастычным фоне, распяты Христос і песня, якая толькі адна і здавалася Алесю важнай і верагоднай ва ўсёй эпапеі пакут і ўваскрэсення таго, хто быў Богам і чалавекам адразу. Нікчэмна бледны, барадатенькі псаломшчык, мнагадзетны п'янчушка, яны яго, школьнікі, ведалі добра, цяпер дзіўна ачышчаны ад брыдоты натхненнем, высокім і сардэчна любым голасам уздымаў над гарачым потным натоўпам цудоўную песню вялікай журбы і смутку,
што гучаннем і сэнсам стараславянскіх слоў «Не рыдай мяне, маці», да ціхага плачу, да таямнічага і бяздонна шчаслівага плачу даводзіла хлопчыка разам з мамай зацёртага ў бабскім натоўпе. «Не рыдай мяне, маці». Тую ўяўную ідэальную маці, якой складалася гэтыя разнамоўныя, рознагалосыя Аве Марія, ён уявіў па-сапраўднаму трохі пазней, калі ў нейкай зусім выпадковай кнізе свайго малалецтва ўбачыў упершыню Сікстінскую Мадону Рафаэля. Босую на акруглай, вянчанай аблокамі паверхні нашай планеты, бясконца мілую, як маці у горкай разлуцы. Тады, пад гукі вялікага жыццесцвярджэння у нямецкім святочным натоўпе ён, ужо даўно дарослы чалавек, былы і будучы салдат, зусім па-іншаму, да сардэчнага болю жывую і сумную, убачыў сваю хворую, затузаную гісторыяй матулю з яе старэчымі рыданнямі, што зліліся з вялікім, нязмерана, недаравальна глыбокім смуткам тысяч, мільёнаў іншых чалавечых маці. І яшчэ адно. Пасля Аве Марія артыстка з усмешкай Мадонны, адкланяўшыся стомлена, шчаслівая ад цэлай буры воплескаў, заспявала чароўна, як месячная ноч за вокнамі, калыханку. І пад першыя гукі Алесь, каторы ўжо раз сціснуў локаць Крушыны, хацеў адразу тут жа крыкнуць яму, што ён даўно ўжо ведае гэтую песню, што ён спяваў яе даўно, закахана гледзячы ў твар пані Ванды, на мілыя рукі яе, што вялі іхнія душы, іхнія галасы па хвалях песні, роднай любому маленству. І там быў Шуберт, і тут. А дзе ж падзеўся ён, заглушаны звярыным рыкам паходных маршаў? Няўжо гэта адзін і той жа народ падараваў чалавецтву і гімн мацярынству, і песню бясхмарнага маленства, і дзіка бяздарныя маршы крывавых паходаў, такіх як той Геген Руслянд. Не марш як музыка, а проста грукат вялізнай машыны знішчэння, што ўсю дарогу ўспамінаўся пад несціханы перастук, абы наперад, абы найбольш зямлі, крыві і слёз пад колы. Нашто ж гэта я думаю так многа пра цябе, Нямецчына? Нават ужо тут, на роднай зямлі? Нібыта зноў вязуць мяне на той расстрэл пасля нашага бунту маёнтку. Вязуць па пясчанай дарозе ў лесе. Потым машына рэзка спыняецца, а пыл, што цягнуўся за ёю, нямецкі пыл абганяе яе, лезе пад колы абапал і зверху. Я вось спыніўся на момант, пераступіўшы нарэшце свой Рубікон. Ужо Беларусь! І яшчэ Беларусі як быццам няма, яшчэ пустэча навокал, а пыл, нямецкі пыл успамінаў, ажно абганяе мяне. Немцы, я не пакіну вас там за дратамі граніцы. У агонь нашых новых сустрэч я панясу і воблікі людзей,
і вобразы пачвар, паднятых або народжаных фашызмам. Вось яно, яшчэ свежасцю тыдня найбольш неадчэпнае. Малы, крываногі і лапавухі Вольф ідыёт і паэт. Адзін з яго вершаў быў нарэшце надрукаваны ў мясцовай газетцы. Абрыдзеўшы рабочым сваёй радасцю, Вольф пачаў прыставаць з дэкламацыяй да палонных. Бяздарны зносак яго быў перададзены Алесю з мазальком па меншай меры 7 разоў за тыдзень. Поўнасцю слова за словам, радок за радком, з акадэмічным захопленым тлумачэннем і слоў, і пачуццяў. Чэсць, наш фюрэр, чэсць, перамога і шчасце, вось твая доля. Хрыпла слінявіў ён, заплюшчыўшы вочы, разявіўшы чарназубую яму. З вялізным у ягоных руках шуфлем, у сіняй калісьці спяцоўцы і ў шэрым таксама былым капелюшы, прыдурак гэты быў для хлопцаў не толькі смешным прапаведнікам звышчалавечнасці, але ж і неадчэпным экзаменатарам іх пільнасці. Бо ён не толькі чытаў ім свой верш, кожны раз аднолькава п'янеючы ад славы, не толькі шырока і грунтоўна каменціраваў яго, але і прыставаў з пытаннямі: «А як па-вашаму, хутка мы возьмем вашу Москву? А як па-вашаму, бальшавікі, ніжэйшая раса? А як па-вашаму, это вялікае шчасце працаваць для нашай перамогі?» Цяжка было адмахвацца, выкручвацца ад такіх і падобных пытанняў. І так хацелася. Нават Андрэй, маўклівы канспіратар, не стрываў, пекануў дыскутанта адпаведным настроем матам, дадаўшы ў канцу для страхоўкі па-нямецку: «Не перашкаджай ты нам, як належыцца, працаваць». Рабочыя немцы, чалавек 5 ці 6 пажылых, маўчалі пры гэтым, як быццам тут нічога ніякага. Але назаўтра, калі яны на пільні меншымі групамі нагружалі аўтамашыны апілкамі, стары, пануры, можа, найбольш абыякавы з выгляду Кауфер, як толькі шафёр адышоўся, сказаў ім зусім нечакана па-руску: «Вы, товарищ, так не говорит. Вольф einige есть беспречно идиот. Это правда? Але ён можа, вельми охотно сказать гестапо. Ви много говорит. Я русский понимат. Я не сказать никто. Але коли кто-нибудь инший слушать, он понимат. Капут. Цуду, вядома, лішняга не было. Кауфер у тую вайну пабываў у рускім палоне, вярнуўся толькі ў 22-м годзе, і Кауфер з тых, што да часу маўчаць. Гэта напомніла Алесю пра другога, а потым пра другую. І ва ўяўленні яго паўстаў да шчырай праўды выразны малюнак. Грубераў Герман, пасля таго, як ён праверыў іхнія суседнія пакоі, аблятаў яшчэ ўсе бліжэйшыя піўныя і скверыкі, шукаючы няўдалую служанку. Калі ж ён ушчэнт перапалоханы і збіты з апошняга глузду яе бясследным знікненнем прыбег да хаты, па далейшыя загады бацька горда сказаў яму: «Зо, мой хлопча, мы з тваёй мутар знайшлі яе. Яна ўжо трохі пакарана, мутар яе пакарала. Аднак мы павінны яшчэ раз пайсці да яе і сказаць гэтай нягодніцы, што не так яна павінна была б,
і тады ўжо, мой хлопча, мы пойдзем спаць. І вось яны ўжо там, у дзявочым пакойчыку, стары гаворыць ёй, хто яна такая, і якой павінна быць, а малады паўтарае, захоплены ўрачыста: ты, дурніца, не плача, слухай, бо фатэр ведае, што ён гаворыць. Это гучыць зусім падобна да таго, што там у Германіі пачуеш 10 разоў на дзень. Фюрер ведае, што ён робіць, фюрер ведае, што ён сказаў. Але Марыхін не чуе нічога. Любоў і гордасць аднаго з нямецкіх пентыглюпетшорт, ашуканая, асмяяная пры ўваходзе ў сваю маладосць, бялянка уткнулася тварам у падушку і плача наўзрыд. Можа, яна таксама чула праз акно, пра што гаварылі яе гаспадар і ён. Можа. Пайшлі, Алесь, трэба, браце, ісці. Руневіч устаў, вярнуўся душой сюды. Нават сказаў з усмешкай, устрасянуўшы галавой: хвілін з 15, не больш. Наверстаем. Яны ішлі пасля доўгай моўчкі. Спачатку лесам, пасля пясчаным іржышчам, пералогам, па нейкай беднай і незразумелай цаліне, не вельмі шчодра парослай нават ядлоўцам. Было зноў трохі лесу, і поля, і возера, хата над возерам, але яны не зайшлі. Як ты сустрэнеш нас, родная, падумаў Алесь, нібы гэта была яшчэ не Беларусь. Што ж там з вамі, мае дарагія? Неяк тупа, без болю. І яшчэ адна думка, таксама не новая ў гэтыя дні. Як я знайду сваё месца? Я грамадзянін і чалавек. Потым яшчэ адным знакам гора і ганьбы на ўзгорку паказаліся амаль вусцішна-сімвалічныя аграмадзіны танкаў. Адзін, другі, 7 штук. Яны стаялі, толькі павернуты былі гарматамі на захад і пакінуты. Нават бярозкі, што маскіравалі іх, даўно пажоўклі і пасохлі. Толькі чырвоныя зоркі крычаць. А мы ідём, радзіма, моўчкі з узгорка на ўзгорак, туды, дзе ты, наша жыццё, журба і трывога.